Якуб Колас. Новая зямля. Раздзел 4. На першай гаспадарцы. То як жа быць? Спытаў Антоні. Давай, брат, думаць хоць сягоня, ці так, ці сяк, каб даць параду і к аднаму ўжо прыйсці ладу, раз назаўсёды, аканчальна. Вядома, служба рэч гадальна, а ў гэтым пекле і тым болей непэўна жыць пад панскай воляй. Але з чаго пачаць, мой браце? Бо невялікае багацце, і як ты знойдзеш канцы тыя, калі кішэні ў нас пустыя? Ну, ты заглядваеш далёка, дык трохі хібіць тваё вока. Вось гэта раз. А па-другое, у нас ужо ёсць сёе-тое. Ну, пляц, зямлі на чвэрць надзела, лічы па 1000 іх смела. А там земельны банк паможа, быка, карову прадамо. Чаго палохацца? Дармо, абы ахвоту меў, нябожа. А пры жаданні, пры ахвоце сам чорт не страшен у балоце. Сказаў Міхал на словы брата, сказаў рашуча і заўзята. А маці слухае маўкліва, аб чымся думае тужліва, сказаць штось хоча і ўздыхае, штось за язык яе трымае. Вось як пачнеш так разважанне, а горкне всё табе да звання. Нарэшце маці не ўтрывала. Таго няма, другога мала, а як жывеш ды не гадаеш, то і ліха тога не зважаеш. Так, хоць зямлі свае нямнога, але ўсё ж лепей, як нічога. А збудзь яе, пачуеш страту, бо дзе паставіш тую хату, калі няшчасце напаткае? Бо гэта служба ўжо такая. А там, за светам, на чужыне ніхто цябе, ой, не прыхіне. І як там будзе з той зямлёю? Не хваціш голаю рукою, няпэўна ўсё і невядома. Дык больш пільнуйцеся вы дому. Ну, вось кабеціна дзіўная. Міхал на жонку нападае. Ці ж мы зямлю сваю збываем? Мы на рахункі прыкідаем. Ды што, скажы, ну хоць бы і пляц. Падумаць, выстраіш палац. Па часе будзе і развага, калі ў лоб стукне табе шляга. Вядома, бацькаўшчыны шкода, сказаў Антось у тоне згоды. Але ж і трэба меркавацца і аднаго чаго трымацца. І не чужым, а сваім вокам агледзець трэба ненарокам, як мае быць заблоння тое. А можа выйдзе што якое? Рабіць тут трэба адно слова, не то што цуплуп і гатова. Бо гэта справа не пустая. Людскі ж язык касцей не мае. Я так бы раю выбраць час і глядзець усё зараз, а там сама пакажа справа, ці варта шуму ўся аблава, бо мо ваўкі ўсе пасхадзілі. На том яны і парашылі. Я тут спыню апавяданне, каб значны крок ступіць назад. Зрабіць уважлівы агляд прычын імкнення, парывання, на новым грунце сесці стала. І чым жыла душа Міхала. А поруч з гэтым мімаходам жыццё мінулае крануць і ў цёмны кут яго зірнуць, дзе пад халодным яго лёдам на зло ліхім яго прыгодам крыніцы свежыя цякуць. Міхал. Вы лепш спытайце самі пра палясоўшчыка Міхала. Яго ўся воласць наша знала. Ён быў вядомы між панамі. Ды што паны? Сам князь Антоні, я памятаю, як сягоня, не раз з Міхалам меў размову. І знаў жа службу леснікову. Ён ведаў, як свае 5 пальцаў, ну дамала ўсіх мікалаўцаў. Патрава здарыцца, пакража, як бачыш вызнае, дакажа, і дойдзе ўжо да галубочка, як бы паніцы да клубочка. Дык і не дзіва, што Міхала ў нас любілі вельмі мала. Міхал сам гэта чуў і ведаў.
Ды што ты зробіш? Так з прадзедаў было, вялося і вядзецца, і ўсё ўпустую люд таўчэцца. Ды будзе час паразумення, таўкне пад самае карэнне. І вось што, братцы, дзіўна ў свеце, вы толькі добра паглядзеце. Той чалавек, што першы збоку, ужо без таго не ступіць кроку, каб не ткнуць пальцам на другога, як на заклятага, ліхога, ён тое самае ўчыняе, за што другога бэсціць лае, як толькі скуру яго ўздзене, ці чуць кранецца яго кія, такім яшчэ ваўком завые. І дзе ён добрасць толькі дзене? Нашто вада, але і тая не ўсюды роўны нораў мае. Спакойна ў ямах і заторах, але капае долу горах, і страшна пеніцца, бушуе, і грунт каменны там свідруе. А сіла ў тым, на мой пагляд, які выконваеш загад. Міхал, як толькі ажаніўся, тады ж ад бацькі аддзяліўся, бо стала цесна. З той прычыны хадзіў на сплаў ён на віціны, разоў са два схадзіў у прусы, куды не трапяць беларусы. Але брыдла гэта справа, і адвярнуўся ён ад сплава. Пайшоў на службу таўкануцца, бо дома недзе разгарнуцца. Наўперад ён праз час каторы быў пры падлоўчым на каморы. Стары ляснічы па-сваему цаніў Міхала як служаку, ганяў усюды небараку, як бы скаціну тую нему. Не раз на жалабы Міхала ляснічы так казаў, бывала: «Што ж, добры конь і цягне дужа», і не пускаў Міхала з гужа. Міхал яму рабочых ставіў, і сенакосы яго правіў, і догляд меў за панскім статкам, а службу нёс сваім парадкам. Бо што ты зробіш тут? Стараўся. У другое месца перабраўся. Яму уважыў пан ляснічы, і сеў Міхал у страшнай дзічы, дзе лес адзін, хмызняк, ды поле, ды ветру посвісты на волі. Было зямелькі там валока, дзе можна б моцна і глыбока пусціць карені ў грунт, абжыцца. Было на чым разварушыцца. Але бязгнойная, пустая зямлі валока была тая, дзе рос сівец, ды пырнік густа, і дзе спакойна каля куста ляжаў шарак, бо там ніколі саха зямлі не бараздзіла. Было маркотна і няміла у тым пустым здзічэлым полі. Міхал наехаў без нічога. І вось жыві тут, разжывайся, хоць сам у соху запрагайся, прагай і жонку на падмогу з 3 малымі хлапчукамі. Але стаў цвёрдымі нагамі Міхал на гэты грунт няплодны. Не плач, не будзем тут галодны. Бог дасць, сяго таго прыдбаем, дабра якога дачакаем. Так разважаў ён сваю жонку. Жывым не кінешся ў палонку. Зямлі, зірні, як скінуць вокам. За гаспадарку ненарокам Міхал на новым месцы ўзяўся. Коня, кароўку расстараўся, завёў свіней, 2-3 авечкі. Тым часам з дому для падмогі саху забраўшы і на рогі, Антось прыехаў і на грэчку ўзняў маргоў са 2 па пару. І ажывіліся амшары, запахла свежаю раллёю, як бы сам Бог тут над зямлёю прайшоў і глянуў міласціва. Антось заложна і цярпліва ў землю ўкладваў свае сілы. На Божы свет, як бы з магілы, з зямлі травінкай далікатнай, густою шчотачкаю здатна выходзяць дробныя зярняткі. Як у калысацы дзіцятка, калі ўжо трошкі акрыяе, сваю галоўку падымае і навакол глядзіць здзіўлёна.
Так гэта збожайка зялёна да сонца цягнецца лісткамі, бык матцы дзіцятка рукамі. Тым часам хлопцы падрасталі, старэйшым дома памагалі. Прайшоў гадок, мінуў другі, в касьбу запахлі мурагі. На полі ветла, самавіта, урад стаялі копкі жыта, так аздабляючы загоны. А в агародзе мак чырвоны, раскрыўшы гожыя лісточкі, з іх ткаў прыўдалыя вяночкі вакол галоўкі маладзенькай, такой прыгожай, зеляненькай. І часта ў добрую пагоду ідзе Міхал дамоў з абходу. І хоць чуваць, што ныюць ногі, але зварочвае з дарогі і робіць круг. Бо як стрымацца, каб не зайсці палюбавацца і ярыною, і жытамі. Ідзе, а ветрык з каласкамі вядзе прыемную размову і цешыць душу леснікову. Міхал падыдзе і прыстане, і лаву жыцейка агляне. Ды возьме ў пальцы асцярожна, яшчэ не спелы і парожны, ён колас жытні і паглядзіць, рукою лёгенька пагладзіць, нібы сынка свайго малога. І ў сэрцы дзякаваў ён Бога. У тым кутку, глухім і дзікім, стараннем дзядзькавым вялікім і цяжкай працай хлебароба набыта розная надоба. Всё зацвіло, загаманіла, бы жыватворчая тут сіла ад сну прыроду абудзіла. Гумно паўнела з кожным годам, і багацеў хлявец прыплодам, і грош стаў лішні завадзіцца, было што есці, чым акрыцца, і быў парадак, лад у хаце. Ужо з тым кутком жылася маці, даўно прывыкшы к адзіноце. А цэлы рад збаноў на плоце казаў аб тым, што гаспадыня была ўжо ў моцнай каляіне, і што яе таксама справа вялася добра і рухава, бо тут збаны не так стаялі. Яны затое ўжо казалі, што малака было даволі. В пастаўніку пры самым полі свіня, як хворая, стагнала, хоць гэтай хворасці не знала. І такая ўжо натура — стагнаць і лыч трымаць панура, як бы ёй цяжка жыць на свеце. А парасяткі, яе дзеці, всяму дзівіліся несканчона, бо надта рохкалі здзіўлёна. Другі гурток другой жывёлы, дзесятак кур, пявун вясёлы, каля платоў чарвей шукалі. Квактуха голасна квактала, а кураняткі чарадою паслушна ўсюды ішлі за ёю. Тут кожна рэч аб тым казала, што маладая гаспадарка ішла ўперод паспешна, шпарка, і большы круг яна займала. Часамі, хмурнаю вясною, цяплом павее, цішынёю, і хмарак сівыя фальбоны падуць, апусцяцца на ніз, і неба яснага абрыс зірне скрозь цяжкія заслоны, і дзень тужлівы, засмучоны аздобіць сонцаў агняпіс. І ўсё вакол павесялее, на момант сцішыцца, замлее, на ўсё адбітак ляжа згоды, і нікнуць подыхі нягоды. Зямельцы неба усміхнецца. Глядзіш, тады табе здаецца, што холад згінуў назаўсёды. Але ці ж так? Эх, негадана, вятруга ўсходзіцца паганы, і даль палёў маркотна стане, жалобы цень яна апране, і ўсё нейк смутна пазірае, чагось нядобрага чакае. Так і ў жыцці. Бягуць часіны, ліхія, добрыя хвіліны, адна змяняецца другою.
Не успел Михал своей сям'ёю и 5 гадкоў спазнаць спакою, як сталі чуткі пачувацца. Ляснічы сам даваў намёкі. Праз час не вельмі так далёкі ў другі куток перабірацца. І гэта вестка ўсіх смуціла, рабіць ахвоту ўсю адбіла. Рабі, працуй, кладзі ты сілы у гэты дол чужы, пастылы, і горкім потам аблівайся, зрабіў парадак, выбірайся, ды ізноў ідзі адсюль у госці. Эх вы, паны, эх, ягамосці!